Розмовы з айцамі на хвалях Радыё Марыя. Хвала Христу, паважаныя радыёслухачы, таксама відэагледачы нашага YouTube-канала Радыё Марыя. Шчыра вас вітаю на чарговай і такой новай праграме з цыклу «Размовы з айцамі». Новай, таму што мы ўжо знаходзімся ў 2020 годзе. Наступілі 20-е гады 21-го стагоддзя, дзякуючы Богу, які нам дазволіў дажыць да гэтых гадоў. Праўда, мы можам надалей, праўда, дзякуючы сваім добрым учынкам, славіць яго і, конечно же, знаёміцца з тым, што з'яўляецца падставай, фундаментам нашай веры, гэта значыць святым пісаннем, і асабліва ў гэтай рубрыцы з творамі айцоў і пісьменнікаў касцёла. Нагадаю, мы знаходзімся ў прямым эфіры, таму можна звязацца з намі па нумарах тэлефонаў А1 375 44 513 73 97. На гэты нумар таксама можна напісаць у вайберы. Далей МТС 375 33 673 09 73. І па гарадскіх тэлефонах 375 17 399 17 21 і 364 69 64. Таксама з дапамогай скайпа Радіо Марія Бай. Сёння мы разгледзім ужо апошніх прадстаўнікоў рэгіёну Паўночная ці Лацінская Афрыка, якімі з'яўляюцца арнобі і лактанцы. Першым будзе арнобі сікскі. Ён памёр каля 327 года. Кім ён быў? Ён быў хрысціянскім апалагетам, жыў на мяжы 3 і 4 стагоддзя ў Паўночнай Афрыцы. Меў прозвішча таксама арнобі старэйшы, каб адрозніць яго ад арнобія малодшага, які жыў крышку пазней у 5 стагоддзі ў Рыме. Ён быў настаўнікам рыторыкі ў Сіка-Венерыя непадалёк ад Карфагена, у Нумідыі. Сёння гэта горад Эль-Кеф у Тунісе. У маладосці, будучы язычнікам, вёў барацьбу з хрысціянствам. Навярнуўся ў дарослым узросце. Як падае нам святары Геранім, гэта адбылося пасля напаміну, які ён атрымаў у сне. Памёр каля 327 года. І цяпер творы, яго творчасць. Пра што ён пісаў? Першым яго творам быў твор супраць язычнікаў, па-лацінску «Адверсус націонем». Гады напісання 297-311, напісаны ў 7 тамах. Гэты твор быў адказам арнобія на пярэчанне мясцовага біскупа, які сумняваўся, што ён шчыра навярнуўся. У гэтым творы аўтар абвяргае прэтэнзіі да хрысціянаў, што яны нібыта вінаватыя ва ўсіх няшчасцях, якія прыходзяць на супольнасць Рымскай імперыі. Ён сцвярджае, што гэтае абвінавачванне недарэчнае, прыпамінае, што розныя няшчасці і стыхійныя бедствы заўсёды наведвалі Рымскую імперыю, незалежна ад таго, ці хрысціяне жылі, ці гэта было таксама перад з'яўленнем хрысціянскай рэлігіі. І нельга ў ніякім выпадку сцвярджаць, што гэтыя няшчасці адбываюцца толькі там, дзе жывуць хрысціяне. Вось як ён піша. Зацытую яго. «Калі багі спаслалі няшчасце на аламанаў, персаў і скіфаў таму, што сярод гэтых людзей жылі хрысціяне, то тады як багі маглі дапусціць перамогу рымлянаў, нягледзячы на тое, што ў іхніх межах няспынна жылі хрысціяне. Калі мышы і саранча катастрафічна распладзіліся ў Азіі Сірыі, бо сярод гэтых людзей таксама жылі хрысціяне, то чаму ў той жа час нічога падобнага не здарылася ў Іспаніі і Галіі, хоць і ў тых правінцыях жыла незлічоная колькасць хрысціянаў? Калі багі па той жа прычыне спаслалі на гетулаў і тынгітанаў страшэнную засуху, то чаму ў той жа год адарылі маўраў і качэўнікаў вельмі ўраджайнымі плёнамі, хоць і на іх землях панавала тая ж рэлігія? Калі яны дазволілі ў нейкім горадзе многім людзям памерці з голаду, нягледзячы на тое, што яны трымаліся здалёк ад нашай рэлігіі, то чаму ж там сама дазволілі хрысціянам узбагаціцца і павялічыць маёмасць? Або шчасце не павінна нікому прыпасці, бо мы прычына зла, жывём жа мы сярод усіх народаў. Або калі бачыце, што няшчасці ідуць у пары з дабрабытам,
вы перастанеце прыпісваць нам тое, што прыносіць няшчасце вашай маёмасці. Бо мы ж нічым не шкодзім вашаму поспеху і вашаму дабрабыту. Адказваючы на абвінавачванні хрысціянаў у тым, што хрысціяне пакланяюцца звычайнаму чалавеку і да таго ж укрыжаванаму, вядома, размова ідзе пра Езуса Хрыста, аўтар прыпамінае, што язычнікі абагавілі мітычныя постаці і імператараў. Тое, што ў міфах было пераказана, тыя асобы, якіх называлі багамі, ён сцвярджае, што яны былі фактычна звычайнымі людзьмі ці ўвогуле вымышленымі персанажамі, а іх абагавілі. Вучэнне Хрыста і ягоныя цуды паказваюць, што Хрыстус мае боскую натуру. Хуткае распаўсюджванне хрысціянства сведчыць аб яго боскім паходжанні. Хрыстус, даючы свету сапраўдную рэлігію, зносіць язычніцкія культы, ён іх ліквідуе. Таму людзі ненавідзяць яго імя. Хрысціянскае вучэнне, якое прымаецца людзьмі светлымі і справядлівымі, уплывае на змякчэнне звычаяў. Хрысціянства пашыраецца, нягледзячы нават на жорсткі пераслед. І ён піша аб гэтым так. Няма ўжо сёння краіны з такімі варварскімі звычаямі, якая па прычыне любові да імя ягонага, гэта значыць імя Хрыста, не злагодзіла б суровых звычаяў і не апранулася б спакоем і лагоднымі пачуццямі. Гэтае вучэнне шукаюць таленавітыя прамоўцы, граматыкі, рытары, адвакаты, лекары і філосафы, якія паглыбляюць таямніцу існавання, пакідаючы ўсё тое, ува што яшчэ нядаўна верылі. Нявольнікі хочуць аддаць сябе на катаванне сваім гаспадарам. Дзеці хочуць хутчэй страціць сваю ад бацькоў спадчыну, чым адрачыся ад хрысціянскай веры і парушыць прысягу збавеннай барацьбы. І хоць вы ў сваіх законах вынайшлі столькі відаў катаванняў, каб знішчыць гэтую рэлігію, то яна ж яшчэ больш распаўсюджваецца, нягледзячы на ўсялякія пагрозы, забароны і запалохвання, а народ адказвае яшчэ большым супрацівам. А само джала забароны становіцца дадатковым матывам, каб яшчэ больш рупліва верыць. Дарагія радыёслухачы, ці гэта не пераклікаецца з апалагетыкам Тертуліяна, у якім ён выразна кажа, што чым больш язычнікі катуюць хрысціянаў, чым больш пераследуюць, тым шырэй распаўсюджваецца хрысціянская рэлігія. Бо кроў хрысціянаў, кроў мучанікаў з'яўляецца насеннем хрысціянаў. Аўтар прыпамінае, лактанцы, што ў творах язычніцкіх філосафаў можна знайсці парэшткі сапраўднага вучэння. Напрыклад, у Платона вучэнне аб бессмяротнасці душы. Ён крытыкуе антрапамарфізм, гэта значыць такі вось прыпадабні да вобраза Бога да чалавека. Такі прыём, калі Богу прыпісваецца нейкія чалавечыя якасці, хоць, вядома, Бог не з'яўляецца істотай матэрыяльнай. І гэтыя антрапамарфізмы, яны выступаюць у язычніцкіх народаў, ну і вядома, праўда, Арнобію гэта не падабаецца. Багі, якім пакланяюцца язычнікі, маюць шматлікія заганы і пажадлівасці. Яны сапсаваныя і бяспраўныя. Наш аўтар Арнобій востра крытыкуе язычніцкія культы і містэрыі, насміхаецца з культу ідалаў, якія не з'яўляюцца уяўленнямі багоў, а наадварот, часта пры іх выкананні гэтых ідалаў, гэтых істуканаў, каменных ці там бронзавых, ці яшчэ нейкіх, праўда, узорам для іх былі бессаромнікі, а нават прастытуткі. Гэта значыць людзі, якія вядуць амаральны вобраз жыцця. Аўтар адкідвае таксама язычніцкія крывавыя ахвяры і паказвае іх бессэнсоўнасць. Вельмі прыгожым такім вось урыўкам з'яўляецца малітва Арнобія. Я таксама хацеў бы яе цяпер зацытаваць. Арнобій моліцца так: «Найвышэйшы і ўсевялікі створца нябачнага свету,
ты сам нябачны, і ніякая створаная натура ніколі цябе не ахінула. Ты дастойны сапраўды дастойны, калі ўвогуле можна смяротнымі вуснамі сказаць, што ты дастойны, каб усё стварэнне, якое мае адчуванне і розум, заўсёды да цябе мела ўдзячнасць і ніколі табе не перастала дзякаваць. Перад табою няхай усялякая жывая істота на каленях б'е паклоны і няспынна скіроўвае да цябе маленне. Ты – першапрычына месца і прастора створаных рэчаў, аснова ўсяго, што існуе. Ты сам бясконцы, ненароджаны, несмяротны і вечны. Ты не маеш аніякіх цялесных формаў, а ніводная мяжа не акрэслівае цябе, чужыя для цябе якасць і працягласць. Ты без месца, без руху, без формы, а ніякае людское слово ані праславіць цябе, ані выкажа цябе. Каб цябе зразумець, трэба маўчаць. Каб цябе, хоць бы няясна блукаючы ў імгле пазнаць, трэба спыніць нават шэпт. Прабач найвышэйшы валадару тым, якія пераследуюць тваіх слугаў. Прабач тым, хто ўцякае перад культам твайго імені і тваёй рэлігіі, бо дабрыня – гэта твая істотная прыкмета. Нічога дзіўнага, што цябе не ведаюць, але было б дастойным здзіўлення, калі б цябе пазналі, калі б толькі хтосьці асмеліўся б, але б гэта было пачварным шаленствам саромецца і сумнявацца, ці ёсць той Бог, ці яго няма. Ці людзі вераць у яго, абапіраючыся на пацверджаныя факты сапраўднай веры, ці толькі пустых размоваў і паняццяў. Цяпер погляды Арнобія, як ён выказваўся ў адносінах да веры, да хрысціянскай рэлігіі, да якой таксама ён адносіўся. Трэба адразу зазначыць, што Арнобій не меў адпаведных ведаў хрысціянскага вучэння. Ён не быў так да канца дасканальна навучаны. І таму вельмі часта яго погляды такія былі змяшаныя. Пераважна, праўда, з гэтымі філасофскімі уяўленнямі. Калі казаць пра Бога, то Бог, паводле Арнобія, створца нябачнага свету, пан і валадар, які ўсё прыводзіць у парадак, па сваёй прыродзе пазнавальны для чалавека. І ён з'яўляецца, аднак, настолькі трансцэндэнтным, што не ўтрымлівае сувязі са створаным светам. Гэта такое паняцце, такі вось погляд, такі потым за Арнобіем, таксама за іншымі вызнавалі такія вось вучоныя, філосафы, якія называлі сябе дэістамі. Гэта значыць, яны утрымлівалі, што Бог не мае провіду, што Бог стварыў свет і добра. Ён не ўваходзіць у яго ўвогуле не цікавіць свет і тое, што дзеецца ў ім. Ён стварыў і пусціў свет на самацёк. Насамрэч, канешне ж, мы ведаем, што Бог не такі. Яго провід ахоплівае ўвесь свет. Больш за тое, калі ён стварыў чалавека, ён таксама гэтага чалавека не пакінуў. Далей, чалавечая душа, паводле Арнобія, не з'яўляецца несмяротнай па сваёй прыродзе. Вось так. Аднак яна можа дасягнуць гэтую бессмяротнасць, дзякуючы прыняццю хрысціянства, пазнанню сапраўднага Бога, яго ласкі, а таксама праз праведнае і цнатлівае жыццё. Это значыць, што несмяротнасць сама па сабе не з'яўляецца нейкім, скажам так, нейкай якасцю душы, якая ўжо, калі душа была створана Богам, як бы закадаваная ў ёй, спосабам жыцця душы, але нейкай уласцівасцю, якую можна набыць нейкім, праўда, падарункам, бонусам, калі сёння так можна выразіцца, праўда, які яна атрымлівае і дзякуючы якому яна можа жыць бясконца. Вось гэта былі погляды першага нашага аўтара, Арнобія Сікскага. Другі аўтар Лактанцый, памёр каля 330 года
Нарадзіўся каля 260 года ў паўночнай Афрыцы, якая тады называлася Африка проконсуляріс. Атрымаў добрую адукацыю па філасофіі, літаратуры, рыторыцы, і гэта яму дапамагло таксама у напісанні твораў. Быў вучнем Арнобія Сікскага. Так сцвярджае Геранім у сваім творы аб слаўных мужах у 80-м пункце. Напрыканцы 3-го стагоддзя, гэта значыць паміж 290 і 300 годам, імператар Дыяклетыян запрасіў яго ў Нікамедыю у правінцыі Бітыніі на пасаду настаўніка лацінскага вымаўлення. Падчас прабывання ў Нікамедыі Лактанцый навярнуўся, прыняў хрост. Праўдападобна, там таксама пазнаёміўся з будучым імператарам Канстанцінам. У 303 годзе, калі пачаўся пераслед Дыяклетыяна, Лактанцый адмовіўся ад сваёй пасады. Ад гэтага часу адчуваўся недахоп сродкаў для існавання ў яго. У 317 годзе Канстанцін запрасіў яго ў Трэвір на свой двор, ён добра ведаў Канстанціна, каб ён стаўся выхаваўцам яго сына Крыспа. Ведаем трагічны лёс гэтага чалавека, Крыспа, сына Канстанціна, які быў вялікім палкаводцам, скажам так, таленавітым, які атрымліваў ваенныя перамогі, а потым у адзін дзень пасля паклёпу, які на яго сказала жонка, адна з жонак Канстанціна, ён выслаў, праўда, сваіх людзей, і яны яго забілі. Бо вядома, што ён не хацеў таксама, каб Крысп пачаў барацьбу за трон. Ён баяўся страціць уладу. Хоць і так пасля гэтага, это быў 326 год, хоць і так пасля гэтага правіў толькі 11 гадоў. 337, калі я не памыляюся, Канстанцін памірае. Лактанцый увогуле памёр у Трэвіры каля 330 года. І цяпер, разглядаючы яго творчасць, з пункту гледжання дасканаласці формы і стылю, Лактанцый пераўзышоў усіх сучасных яму пісьменнікаў. Паводле задумы аўтара, прыгажосць стылю павінна была быць інструментам евангелізацыі. Дзякуючы стылю можна прыводзіць людзей да Хрыста, гэтых перадусім людзей адукаваных, якія вельмі любілі таксама вытанчанасць, прыгажосць літаратурнай формы. Таму Лактанцый свядома імкнуўся наследаваць найвялікшага аратара старажытнасці Цыцэрона, і таму ад пазнейшых гуманістаў атрымаў мянушку хрысціянскі Цыцэрон. Разам з тым, яго тэалагічныя веды, веданне грэчаскіх аўтараў, на жаль, далёкі ад той дасканаласці, якую ён дасягнуў з пункту гледжання літаратурнай і аратарскай формы. На сённяшні дзень нам вядомы 6 твораў Лактанцыя. Першы твор – гэта аб Божым стварэнні, «De Officio Dei». Храналагічна гэта першы твор Лактанцыя, які ён напісаў у гадах 303-304. Гэты твор мае філасофскі характар, скіраваны да Дэметрыя, колішняга яго слухача, бо, вядома, ён таксама выкладаў, і прысвечаны вучэнню аб чалавеку. Асноўная тэма гэтага твору – гэта чалавек. Паводле яго, чалавек складаецца з душы і цела. Гэта Божы твор. Бог адарыў чалавека розумам, які яго адрознівае і чыніць гаспадаром стварэнню. Божы провід чувае над чалавекам. Чалавечае цела прыгожае і мэтанакіравана збудаванае. Наступны яго твор найвялікшы, найбольш знакаміты, найважнейшы – гэта Божыя вучэнні. Па-лацінску «Divine Institutiones». У 7 тамах, напісаны
у гадах 304-313. Бачым, 9 гадоў прысвяціў напісанню гэтага твора. Ён носіць апалагетычны характар. Увогуле, з лацінскага асяроддзя гэта першая спроба прадстаўлення сінтэза ўвогуле ўсёй хрысціянскай навукі, ўсяго вучэння хрысціянскага. Аўтар крытыкуе ў гэтым творы шматбожжа, політэізм, кажучы, што язычніцкія багі насамрэч былі людзьмі, якіх пасля смерці прызналі багамі у першым раздзеле. Потым у другім раздзеле кажа, політэізм паходзіць ад злых духаў. На пачатку Бог стварыў дваіх духаў, адзін з іх стаўся злым, ён шкодзіць чалавеку, з'яўляецца крыніцай усяго зла. Яму падпарадкоўваюцца дэманы, то бок упаўшыя анёлы, якія падгаворваюць людзей да злога, каб яны адвярнуліся ад Бога. Гэта другі том. Выбачайце, это не раздзел быў, а том. Далей у трэцім томе ён абвінавачвае фальшывую мудрасць філосафаў, якая з'яўляецца другой крыніцай усялякіх памылак. Памятаем, што асабліва негатыўна да філасофіі адносіліся таксама афрыканскія, можна так сказаць, пісьменнікі, бо Александрыя, вядома, знаходзілася ў Афрыцы, хоць гэта іншае асяроддзе, своеасаблівае александрыйскае, я маю на ўвазе Клімента Александрыйскага, Арыгена таксама яго вучня, якія, хоць самі былі адукаваныя, але якія не вельмі глядзелі на гэта, каб выкарыстоўваць гэтыя каб ввогуле карыстацца гэтымі формамі філасофіі старажытнай для евангелізацыі. Асаблівым праціўнікам, вядома ж, быў, канешне ж, Тертуліян, так блізкі аднаму і другому сённяшняму аўтару. Супярэчнасці, якія існуюць у розных філасофскіх сістэмах, не дазваляюць вывесці адзіных і абавязковых правілаў этыкі. І потым пра несмяротнасць. Гэта найвышэйшая каштоўнасць, а цноты і веды, у якіх заключана мудрасць, гэта шляхі, якія вядуць да таго, каб яе дасягнуць. Так ён кажа у трэцім томе. У чацвёртым томе ён сцвярджае, што Езус Хрыстус, Бога-чалавек, сапраўдны настаўнік, узор і мудрасці. Ён дасягнуў ідэал дасканаласці мудраца, якога не дасягнуў аніводзін філосаф. Быў такі ідэал, і Езус Хрыстус, таму што ён быў Богам, дасягнуў гэты ідэал. Потым у 5-тым томе аўтар кажа, што праўдзівая справядлівасць вярнулася на зямлю, калі Езус сышоў з неба. І асновай гэтай праўдзівай справядлівасці з'яўляецца пабожнасць, піетас, і роўнасць усіх людзей, эквітас. Калі людзі роўныя, і калі яны пабожна моляцца да Бога, тады наступае справядлівасць. Пераследнікі ж хрысціянаў несправядлівыя і жорсткія. Потым у 6-тым томе ён піша, што патрабаванне справядлівасці – гэта пашана, якую аддаюць Богу, і міласэрнасць, якую аказваюць людзям. Справядлівасць будуе еднасць з Богам праз рэлігію і еднасць з людзьмі праз міласэрнасць і дабрыню. Гэта міласэрнасць, дабрыня тут акрэсліваецца больш шырокім лацінскім тэрмінам «humanitas». Чалавекалюбства, так можна было бы акрэсліць гэтае слова яшчэ бліжэй. Са справядлівасці паходзяць гасціннасць, клопат пра вязняў, падтрымка ўбогіх, апека над хворымі, пахаванне памерлых. І у апошнім 7-м томе ён кажа, што узнагародаю для тых, хто аддаваў пашану сапраўднаму Богу, будзе вечнае жыццё.
Лактанцый быў прыхільнікам мілленарызму. Памятаем ад лацінскага слова «мілле», што азначае «тысяча». Ці таксама гэты рух называўся хіліязмам. Хіліяс, хіліёй па-грэчаску азначае таксама «тысяча». 1000 гадоў, праўда, як лічба, ці 1000, праўда, як парадкавы нумар і гэтак далей. Гаворка ідзе тут пра тое, што будзе 1000гадовае валадарства Божае пасля шматлікіх тысячагоддзяў пераследу, цярпенняў для, канешне ж, праведных. І погляд заключаўся ў тым, што так як праз 6 дзён наступае дзень 7, дзень адпачынку, так таксама будзе 6 тысячагоддзяў. І пасля гэтых 6 тысячагоддзяў наступіць 7 тысячагоддзе. Тысячагоддзе валадарства Бога. У ім будуць панаваць Хрыстус і праведнікі. Усе яны ўстануць з памерлых. Паводле Лактанца да канца 6 тысячагоддзя не даставала яшчэ каля 200 гадоў. Гэта значыць, што ўжо паводле Лактанца мы не павінны былі ўжо жыць, бо гэта пасля 500 года дзесьці павінен быў наступіць канец света. Ну, бачым, гэта не сталася. 2020 ўжо на двары. Год. Далей, пасля таго, як прыміне 7 тысячагоддзе панавання Божага валадарства паводле мілленарыстаў, паўстануць яшчэ раз бязбожнікі, і тады ўжо настане апошні суд. Увесь свет будзе адноўлены, праведнікі атрымаюць узнагароду, а несправядлівыя будуць навекі пакараныя. Вось такі погляд, пра які трэба яшчэ раз зазначыць, што ён не з'яўляецца недапушчальным да моманту Нікейскага сабору, які канкрэтна акрэсліў, праўда, навуку пра Божае валадарства, праўда, акрэсліў сімвал веры. Калі гэта хтосьці, праўда, быў прыхільнікам мілленарызма перад 4 стагоддзям, да 4 стагоддзя, то гэта быў ягоны погляд, але ўжо 4 і пасля 4 стагоддзя гэта ўжо была ерась. Яшчэ адзін твор «Эпітоме», твор адрасаваны да Пентадыя, скарочанае выданне твора «Божае вучэнне», як бы такое кампендыум гэтага тэалагічнага твору. Аўтар не затрымліваецца тут толькі на скарочаным прадстаўленні папярэдняга твору, але таксама ўводзіць новыя элементы, развівае, паглыбляе ранейшыя высновы, уводзіць дадатковую аргументацыю, якую чэрпае з філасофскіх твораў. Вельмі цікавы твор аб Божым гневе, да Ірадеі. Твор гэты скіраваны да Даната. Аўтар адкідвае эпікурэйскі погляд аб тым, што Бог абыякавы да лёсаў свету, які потым, як я ўжо казаў, перанялі дэісты. Бог, паводле аўтара нашага, не падлягае ані гневу, ані дабрыні. Такі погляд ён, канешне ж, крытыкаваў. Таксама ён крытыкаваў стаіцкі погляд, што Бог здольны толькі на дабрыню, а не на гнеў. Дык вось, апека Бога над людзьмі патрабуе, каб ён гневаўся на тых, хто чыніць зло, а таксама, каб праяўляў спагаду добрым. І аб гневе Божым ён піша наступную рэч. Застаецца адно апошняе пытанне, бо хтосьці можа сказаць, што Бог не гневаецца да такой ступені, што нават у запаведзях забараняе гневацца чалавеку. Магу адказаць на гэта, што гнеў чалавека трэба было б абмежаваць, бо ён часта выбухае несправядліва і адначасова ўзрушваецца, бо ён часовы. Таму, каб не рабілася тое, што робяць у гневе і малыя, і сярэднія, і вялікія валадары, трэба было скарыць і апанаваць яго раз'юшанасць, каб, падпарадкуючы розум, чалавек не ўчыніў якога-небудзь злачынства, якое нельга выправіць. Бог жа не гневаецца адразу, бо ён вечны і дасканалы, і нават калі гневаецца, то гневаецца слушна. Аднак гэта выглядае зусім не так, бо калі Бог увогуле забараняў бы гневацца,
сам у нейкай ступені ганіў бы уласную справу. Ён, які ад пачатку улажыў гнеў у пячонку чалавека. Бо людзі вераць, што прычына гэтага ўзрушэння знаходзіцца ў жоўці. Таму ён цалкам не забараняе гневацца, бо гэтае пачуццё было дадзена з неабходнасці. Аднак ён забараняе трываць у гневе, бо гнеў смяротных павінен быць смяротным. Бо калі ён трывае, узрастае непрыязь на вечнае асуджэнне. Урэшце, калі Бог сапраўды загадаў гневацца, але не грашыць, канешне ж, не вырваў гневу з карэннем, але злагодзіў яго, каб мы ў кожным пакаранні захоўвалі справядлівую меру. Той жа, хто нам загадвае гневацца, сам таксама гневаецца. Той, хто загадвае быць лагодным, сам лагодны, бо ён загадвае рабіць справядлівыя ўсеагульна карысныя рэчы. Аднак з-за таго, што я сказаў, што Божы гнеў не часовы, як гнеў чалавека, які запальваецца пад уздзеяннем хвіліннага ўзрушэння і не можа быць лёгка апанаваным па прычыне чалавечай слабасці, мы павінны зразумець, што так адбываецца таму, што Бог вечны, і таму ягоны гнеў трывае навекі. Аднак Бог, які мае найвялікшую моц, пануе над сваім гневам і не паддаецца яму, але кіруе ім паводле сваёй волі, што, канешне, не супраціўляецца таму, аб чым мы раней казалі. Бо калі б ягоны гнеў быў бы абсалютна несмяротным, пасля ўпадку не было б магчымасці ўзнагародзіць за грахі і атрымаць прабачэнне. А ў той жа час ён сам загадвае людзям паяднацца перад захадам сонца. Але Божы гнеў трывае навекі супраць тых, хто грашыць навечна. Таму можна ад Бога атрымаць уміласціўленне не дзякуючы кадзілу, ахвяры, дарагім падарункам, бо ўсё гэта часовае, але дзякуючы змене паводзінаў. І той, хто перастае грашыць, чыніць Божы гнеў смяротным. Таму Бог не хвілінна толькі карае злачынцу, каб чалавек меў магчымасць задумацца і выправіцца. Пункт 21. І наступны твор «Лактанцыя аб смерці пераследнікаў» «De mortibus persecutorum», твор, які прысвечаны Данату. Гэты твор вельмі цікавы і вельмі таксама востры. У ім выказваюцца такія вельмі дакладныя падрабязнасці, якія пакуты перажываюць тыя, якія пераследуюць хрысціян. Бо вядома, што гэта ўсё не знікае бясследна. Што Бог таксама як бы помсціцца за сваіх праведнікаў, якіх катуюць бязвінна. А так насамрэч гэта не Бог помсціцца, гэта яны самі заклікаюць на сябе бяду. І паміраюць, канешне ж, страшэннай смерцю. Спачатку аўтар апісвае трагічную смерць Нерона, Даміцыяна, Дэцыя, Валерыяна і Аўрэліяна. Затым прадстаўляе постаці сучасных яму пераследнікаў – Дыяклетыяна, Галерыя, Севера і Максіміна. Пералічвае іх злачынствы супраць касцёла і апісвае іх падзенне. У 33 раздзеле ён падае вельмі рэалістычнае, вельмі жорсткае, у вялікіх падрабязнасцях апісанне невылечнай хваробы Галерыя і яго смерці ў страшэнных муках. Такое вось падрабязнае апісанне, яно, скажам так, падпадае, не ведаю, пад катэгорыю, можа, 16+, ці 18+. Таму, калі ласка, 3 хвіліны ці 2 хвіліны, тыя, хто з вас з'яўляецца вельмі уражлівым, калі ласка, прыглушыце радыё, каб гэтага не слухаць, а таксама адвядзіце дзяцей ад радыёпрыёмнікаў, бо сапраўды аўтар выказвае вельмі такія вялікія падрабязнасці і моцныя словы ў адносінах да наступстваў пераследу хрысціян для саміх пераследнікаў. Цытую Лактанцыя. «Мінуў ужо 18-й год, калі Бог спаслаў на яго невылечную хваробу.
Расце ў яго язва ўнізе пеніса і ўсё больш пашыраецца. Лекары яе выразаюць, лечаць, але пасля вылячэння язва лопаецца нанова, а з разарванай вены цячэ кроў, пагражаючы небяспекай смерці. З вялікай цяжкасцю атрымліваецца спыніць выцяканне крыві. Лячэнне распачынаецца ад пачатку. Здаецца, што рана гоіцца, але гэта не так. Бо пасля лёгкага руху цела рана адкрываецца і выцякае больш крыві, чым дагэтуль. Ён, знясілены, бляднее і слабее, цячэ струмень крыві. Лекі ўжо не дзейнічаюць на рану. Суседнія часткі цела ахоплівае гангрэна, і чым больш цела лекары выразаюць вакол раны, тым больш яна разрастаецца. Чым больш яны лечаць, тым больш яна павялічваецца. Змучыліся найлепшыя лекары Філерыт, Хірон, Амітаоні, Міламп. Адусюль сцягваюць слаўных лекараў. Нічога не могуць зрабіць чалавечыя рукі. Просяць Апаліна і Асклепія, патрабуюць лекаў. Зло павялічваецца яшчэ больш. Неўзабаве ўжо быў фінал, бо ўсе ніжнія часткі цела з'ела хвароба. Гніюць кішкі, а ўся ягадзіца разыходзіцца ў гангрэне. Не спыняюцца, аднак, няшчасныя лекары, але насуперак надзеі перамогі над гэтым злом аперыруюць, лечаць. Не прымаючы лекаў, хвароба прасоўваецца ў глыб цела, так што ўнутры ўжо развяліся чарвякі. Агідны пах разыходзіцца не толькі па палацы, але таксама па ўсім горадзе. Нічога дзіўнага, бо кал і мача змяшаліся разам. З'ядаюць яго чарвякі, цела перамяняецца ў гніль сярод невыносных боляў. Страшэнныя стогны выдае аж да зорак, такія рыкі выдае з сябе паранены вол. Лекары прыкладваюць да ягадзіцы, якая расцяклася, варанае цёплае мяса жывёлаў, каб яно выганяла чарвякоў. Пасля адняцця ад цела мяса паказваецца велізарны рой чарвякоў. А хвароба гніючых унутранасцяў, якая разрасталася ўсё больш, родзіць усё больш гэтых чарвякоў. Па прычыне вялікай колькасці хваробаў цела часткова страціла свой выгляд. Зверху аж да раны ён, гэта значыць імператар Галерый, высах, а зняможаная пажоўклая скура пазавальвалася глыбока паміж косці. Унізе бескшталтныя ногі, апухлыя, як збаны. І тут перарываецца гэтае вось драстычнае такое вельмі жудаснае апісанне яго хваробы, і пачынаецца далей пачынаецца выснова. Што ж адбылося з ім, калі ён перажыў такую страшную хваробу? Так гэта ішло цэлы год, аж нарэшце, зламаны няшчасцем, пад цяжарам новых цярпенняў быў вымушаны прызнаць Бога і час ад часу крычаў, што верне Богу храмы і задаволіць Бога за злачынствы. І ўжо пры кананні выдае наступны эдыкт. Сярод розных распараджэнняў для карысці і дабрабыту дзяржавы мы хацелі таксама ў свой час, паводле колішніх законаў і грамадскага падпарадкавання, вырашаць усе рымскія справы і прывесці да таго, каб хрысціяне, якія пакінулі рэлігію сваіх продкаў, вярнулі сабе здаровы розум. Бо тых хрысціянаў па якойсьці прычыне ахапіла такое дзівацтва і такая дурнота, што яны не захоўвалі гэтых указанняў продкаў, якія былі ўведзены ад пачатку, але свабодна, паводле свайго ўпадабання, устанаўлялі сабе законы, якія захоўвалі і ў розных месцах згуртоўвалі розныя народы. А калі нарэшце выйшаў наш загад аб тым, каб яны вярнуліся да законаў продкаў, шмат хто з іх аказаўся ў небяспецы, многія загінулі. А калі ў большасці сваёй трывалі ў супраціве, і калі мы бачылі, што ані багам не аддаюць належную пашану, ані хрысціянскаму Богу не служаць, кіруючыся нашай найлагоднейшай ласкавасцю і сталым звычаем, паводле якога мы звыкліся ўсім удзяляць прабачэння, мы палічылі патрэбным і для іх найахвотней быць паблажлівымі,
каб яны зноў маглі быць хрысціянамі і ўдзельнічаць у сходах, так, аднак, каб нічога не рабілі супраць падпарадкавання. У іншым жа пасланні падаем суддзям да ведама, чаго яны павінны трымацца. Таму за гэтую нашу паблажлівасць яны павінны будуць прасіць свайго Бога аб нашым здароўі, аб дабрабыце дзяржавы і сваім, каб рэспубліка ніадкуль не была парушана і каб яны маглі бяспечна жыць у сваіх сядзібах. Так пісаў Лактанцы, перадаючы гэтую хваробу, і таксама дэкрэт паміраючага Галерыя у раздзелах 33-34 свайго гэтага твору. І вядома, што гэты эдыкт, талеранцыйны эдыкт, так называемы, быў выдадзены у Нікамедыі 29 красавіка 311 года. Гэты эдыкт першы раз у гісторыі Рымскай імперыі, якая была дзяржава, якая найчасцей пераследавала хрысціянаў. Хтосьці талерантна адносіўся да хрысціянаў, але ў большасці сваёй хрысціяне перажывалі пераслед, вельмі крывавы. І таму гэта быў першы такі афіцыйны акт, які надаваў менавіта хрысціянству статус рэлігіі, якая талеруецца, супраць якой дзяржава не стасуе такія вось жорсткія сродкі, смяротнае пакаранне, вывазка людзей на каменаломы і гэтак далей. Жорсткія пакаранні перарываліся. Некалькі дзён пасля гэтага эдыкту памірае імператар Галерый. А трактат Лактанцыя з'яўляецца важнай крыніцай па гісторыі пераследу, асабліва ў часах Дыяклетыяна. Дзякуючы гэтаму эдыкту выйшаў таксама новы эдыкт, міланскі эдыкт так званы, у якім афіцыйна хрысціянская рэлігія за часоў ужо панавання імператара Канстанціна была прызнана так званая рэлігія ліціта, рэлігіяй афіцыйнай, афіцыйна як бы зарэгістраванай у дзяржаве, супраць якой дзяржава таксама не прымяняе сродкаў пераследу. Потым дойдзе да таго, што хрысціянства стане афіцыйнай рэлігіяй нават у Рымскай імперыі. Але трэба было яшчэ колькі часу, прынамсі паўстагоддзя, каб да гэтага дайшло. Лактанцый выступае тут як відавочца гэтых падзей, якія ён апісвае. І апошні цяпер, таксама на сёння, твор Лактанцыя – гэта аб птушцы Феніксе, «Те аве Феніце». Паэма аб легендарнай птушцы Феніксе, якая кожныя 1000 гадоў прылятае з далёкага ўсходу ў Сірыю. І там Фенікс знаходзіць сабе пальму, з пахучых галінах і лісця звівае сабе гняздо, як магілу, кладзецца ў гэтым гняздзе і спальваецца. І з попелу спаленай птушкі пасля чаргі пераўтварэнняў, спачатку какон малочнага колеру, потым матыль, паўстае новы фенікс. Потым ён бярэ з сабою увесь пакінуты попел і ляціць у горад Геліопаль у Егіпце, дзе прыносіць яго на алтар у храме. Адтуль адлятае ў сваю айчыну на ўсход. Чым важны гэты твор для хрысціянства? Фенікс – гэта сімвал з мёртвых паўстання. У хрысціянскім мастацтве, асабліва мастацтве на магільным, фенікс выступае як знак несмяротнасці, бо ён як бы адраджаецца нанова. І вельмі коротенька цяпер таксама пра вучэнне
лактанцы. Лактанцы зводзяць хрысціянства галоўным чынам да маральнасці. Бачны невялікі тэалагічны ўзровень гэтага пісьменніка. Хваліць мучаніцтва, любоў Бога і бліжняга, чыстасць і пакорлівасць. Аднак недастаткова акцэнтуе ролю ласкі як звышнатуральнага дару ад Бога, які дазваляе чалавеку дасягнуць дасканаласці. Аўтар звяртае ўвагу на трансфармацыі, на тыя пераўтварэнні і прагрэс, які прыносіць хрысціянства. Слаба, аднак, засяроджваецца на збаўчай ахвяры Езуса Хрыста. У сваёй аргументацыі больш адносіцца да філасофіі, чым да веры. Лактанцы глыбока перакананы пра абсалютнае пераўзыходства хрысціянскай рэлігіі над язычніцтвам. Так рабілі большасць апалагетаў. Яны стараліся данесці, што хрысціянства вышэйшае за язычніцтва. І, як сцвердзіў не адзін вучоны, а шмат, лактанцы лепш разбурае тое, што язычніцкае, чым будуе тое, што хрысціянскае. І гэты факт заўважыў ужо святар Геранім, калі пісаў: «Каб толькі ён мог так добра пацвярджаць нашае, як лёгка ён разбурае чужое». Галоўная тэма, аднак, якая ідзе праз усе яго творы, гэта, канешне ж, ідэя Божага провіду. Столькі тэорый, пасля доўгага сённяшняга аповеду варта расказаць кароткі жарт ад айцоў пустыні ўжо, канешне, традыцыйна 17 раз. Нейкі мудрэц аднойчы наведаў Авву Зянона. «Ойча», спытаўся ён, «ці можаш ты мне сказаць, што такое філосаф?» «Філосаф – гэта сляпы, які шукае ў цёмным пакоі чорную котку, калі яе там няма». Так адказаў старац. Добра. Тады іншае пытанне: а хто ж такі тэолаг? А тэолаг – гэта тое ж самае, але часам ён гэтую котку знаходзіць. Прыйшоў час развітвацца з вамі, дарагія радыёслухачы, відэагледачы нашага YouTube-канала. Віншую ўсіх вас шчыра са святам Божага нараджэння і з Новым годам. Няхай Бог благаславіць кожнаму з нас, каб мы памнажалі нашу веру, добрыя ўчынкі і праз гэта, канешне ж, Божую хвалу. Заставайцеся на хвалях Радыё Марыя. Запрашаю вас у наступным месяцы да наступнай перадачы з цыклу «Размовы з айцамі». Хвала Хрысту! Размовы з айцамі на хвалях Радыё Марыя.